У Беларусі абралі лепшага ляснічага 2018 года. Ім стаў Віктар Голас з Гомельскай вобласці. Пераможца конкурсу працуе ў смятанніцкім лясніцтве Петрыкаўскага лясгаса ўжо 28 гадоў. Яго агульны прафесійны стаж 32 гады. Спачатку ён перамог на абласным узроўні, пасля стаў фіналістам рэспубліканскага конкурсу. Спецыяльная камісія ад Міністэрства лясной гаспадаркі ацэньвала выкананне паказчыкаў дзейнасці лясніцтваў і развіццё турызму. Таксама журы звертала увагу на професійныя якасці конкурсантаў і стаж працы. Пераможца конкурсу атрымае диплом Мінлясгаса і каштоўны падарунак.